Гераіня нашага наступнага сюжэту пекар участка па вытворчасці хлебабулачных і кандытарскіх вырабаў шклоўскага райста Жанна Шмуляўцева прыемная жанчына, шматдзетная маці і добры спецыяліст. Яна дарыць усмешку і добры настрой кожнаму, а за змену паспявае вырабіць мноства хлебабулачных вырабаў, якія затым адпраўляюцца на прылаўкі магазінаў. А ў гэтым годзе яна стала лепшай па прафесіі. Рукі, якія пахнуць хлебам, менавіта такія яны ў Жанны Шмуляўцевай. За падрыхтоўкай чарговай порцыі батонаў мы засталі нашу суразмоўніцу. Стаж яе працы тут ужо больш за 20 гадоў, а прафесія пекара – сапраўднае прызванне. Праца на участку не суціхае ні днём, ні ноччу, бо хлеб у крамах патрэбен пастаянна. А працэс яго падрыхтоўкі – справа цікавая і камандная. И укладчик, и пекаря со мной работают, и тестомес. Что много человек, и мастер, и технолог. А что в ваши обязанности входит? Ну, в мои обязанности входит и формовка, и выпечка продукции, и нарезка. Ну, чтобы было и качественно, и красиво. За что свою профессию любите? Не знаю, здесь каждый раз что-то новое, интересное. Да и продукция наша всем нужна. Пользуется спросом, душу в нее вкладываешь. Пасля рабочых змен наша суразмоўніца любіць правесці час з сям'ёй і адзначае, што малодшая дачка пайшла па яе слядах і вучыцца на кухара-кандытара. Ну, в выходные ездим к маме в деревню. Когда с детьми куда-то съездим, в гости, может быть. Ну, так. А увлечения есть какие-нибудь? Ну, увлечения вяжу. Ну, правда, не сильно так. Ну, носочки такие вот, рукавички вяжу. Прыемнай нечаканасцю стала для Жанны Яўгенаўны прызнанне яе адной з лепшых па прафесіі. Гераіня нашага сюжэту адзначае, што гэта не толькі яе ўзнагарода, але і ўсяго калектыву. А скончыўшы размову, вяртаецца да прафесійных абавязкаў, каб у хуткім часе на стол да шклаўчан трапіў свежы, прыгатаваны з душой хлеб.